Палезняволеныя. Некалькі тысяч палезняволеных, афіцыйна недзе 1500 было зафіксавана, хаця іх значна болей. Шмат людзей загінула, забілі іх, мы ведаем, як забілі Шурака, як забілі Клімовіча, як забілі Алеся Пушкіна, это мы знаем. Шмат і не ведаем, як людзі там паўміралі. І пра іх не было інфармацыі, бо хавалі эту інфармацыю, людзі былі простыя. Ці людзей выпусцілі, яны праз паўгода памерлі, іх там адбілі ныркі, там выпусцілі. Таму што адбываецца з палітвязнямі? Перш за ўсё, што гэта такое? Вот недавно Агнешка Ромашевска, якая была кіраўніцай Белсату, яна напісала свае ўспаміны, як было за часы надзвычайного становішча ў Польшчы. Яна сядзела ў турме. І яна казала, што рэжым у Польшчы тады ярузельску не быў такі жорсткі, як на Беларусі. Калі ў жанчыны былі дзеці, яе не саджалі ў турму. Не было такіх здзекаў над людзьмі. Не было такого, не было катаванняў. Хаця рэжым быў камуністычны, жорсткі. Што адбываецца ў Беларусі? То, што як мы это ацэньваем, мы это вольная Беларусь. Гэта адбываецца другасны геноцид. Это значит, что конкретно не страляют у патыліцу, але ствараюць такія ўмовы, каб чалавек страціў здароўе, стаў інвалідам, альбо страціў здароўе і памёр, альбо непасрэдна даводзяць да забойства. Вот што адбываецца. Якімі метадамі это адбываецца, мы знаем дастаткова. Таму што шмат людзей некаторым удалося ўцячы, некаторых выпусцілі, яны прыехалі сюды, мы з многімі людзьмі размаўлялі. Адбываецца мэтанакіраваны здзек над беларусамі, над беларускай мовай, калі па-беларуску гавораць. Жоўтая вайва, што ты ёсць палітзаключоны, да цябе спецыяльныя ўмовы, з цябе здзекваюцца, цябе пад'ялдыківаюць, цябе садзяць у шызат, табе даюць карцер, табе прыдумаюць розныя невыканальныя ўмовы, а там дастаткова. Шмат вельмі інфармацыі, як гэта робіцца. І от вынік. Некаторыя людзі кончылі самагубствам, некаторыя асабліва гэта гнюсна ў адносінах да жанчын. Асабліва гнюсна. Таму што это медыцына, это гігіена, гэта ўсё, гэта асобы, это другі ўнутраны свет, это эмацыйна. Трэба у нармальных краінах, дзе ёсць нейкія правілы, гэта ўлічваць, пры тых жа палякаў. Жанчын з дзецьмі не саджалі. Што ў нас адбываецца? Жанчыну пасадзілі, а дзяцей у прытулак, у дзетдом. А яе пасадзілі на 6 гадоў. І калі навернецца, дзе будуць яе дзеці? Фактычна дабралі дзяцей. За што? За то, што паставіла падабайку ў інтэрнэце. Это не прычына, это вынік, як людзей усадзіць за краты і іх нішчыць. Вот это ёсць другасны геноцид. Класічны, што людзей там рэжуць, ці забіваюць за то, што ён беларус. А за то, што ты беларус, ты сядзі, і мы тебе покажем. І калі ты выйдзеш, то да цябе будзе кожны тыдзень ці кожны дзень прыходзяць паліцыянты глядзець, ці ты дома, і ты пасля 10 гадзін знаходзішся дома. Будуць правяраць твой телефон. Ты таксама будзеш ніхто. Это таксама працяг этого геноциду, знішчэння нацыянальнай ідэнтычнасці, культуры. Это запалохванне людзей. Это, прытым, это людзей, найбольш такіх актыўных, людзей, якія маглі выказаць свае думкі супраць рэжыму, ўсё. Прытым спецыялісты не глядзяць ні на што. У нас 30% лекараў выехала. У нас зараз праблема. Плевалі яны на ўсё. Хай нацыя падае. Ніхто ж не думае, ён жа не думае пра то, каб развівалася нацыя, інфраструктура, культура, каб у нас былі інжынеры, былі б лекары, каб развівалася нічого падобнага. Выдатны вучоны, выдатны спецыяліст, неважна, падабайка ў універсітэце 6 гадоў. Это геноцид. Быў у нас чалавек, які рабіў музычныя інструменты, скрыпкі, все это. Яго за падабайку схапілі ў турму і адбілі пальцы, адбілі руку. Ён стаў калякам. Спецыяльна зроблена. Вось гэтыя факты на захадзе не ведаюць. Яны думаюць, што это так, это, як у Мьянме, ці у Таіландзе сидзяць лідары апозіцыі. Там же такое не адбываецца, хоць там Азія.
Яны то не ведаюць, што адбываецца генацыд. І таму дзеянне проста лінейнае. Вот мы вам эканамічныя санкцыі, вас будзем душыць, пакуль не выпусціце палітвязняў. А хто такія палітвязні ў нашых умовах? Ёсць факты такія. Ішоў чалавек па вуліцы, малады. На яго міліцыя, ну-ка, ідзі сюда, дай телефон. Паглядзелі ў тэлефоне, забралі і пасадзілі, таму што ў тэлефоне ён там нешта глядзеў непатрэбнае. Гэта закладнікі. Тыя людзі, якія сядзяць за падабайкі, за каментары, там што, это не рэгулюецца правам. Это придумано ўсё, просто каб схапіць і чалавека пасадзіць за краты. Нема законаў, права не рэгулюе, это ім придумаюць усякую ерунду. Глядзеў і гэты самы Белсат, а Белсат экстрэмісцкая арганізацыя. Вот паглядзеў Белсат, зафіксавана, ага, экстремист, турму 6 лет. Что это такое? Это закладнікі, это палонныя. А тыя, хто гэта робяць, гэта тэрарысты, якія знішчаюць іхнае здароўе, знішчаюць нацыю. Ну так што рабіць, калі тэрарысты захапілі закладнікаў? Давайте будзем казаць, як вам не сорамна, што вы, тэрарысты, гады гэтакія робіце? Хіба так можна рабіць? Давайте так будем говорить. Альбо будем им погрожать, что мы вас вот блокировали, покуль вы не выпустите, вам тут ни воды не дадим, ничего, и вы тут это само давайте выпускайте. Они кажут, коли за 3 дні вы нам это не зробите, мы 2 человек забьем. Коли праз 5 дней нас не зробите, мы забьем 10. И они это зробят. Один и только выход. Уступать з імі ў пераговоры і гандлявацца. І мы ведаем выпадкі, калі тэрарысты хапалі, што ім плацілі грошы, каб выратаваць жыццё чалавека. Жыццё чалавека важнейшае. Што ты потым будзеш рабіць? Твою бацьку ці матку там это, ты што будзеш? Еўрапейскую палітыку праводзіць? Давайце санкцыі. Так вот то, што прапануем мы, вот заходзячы з гэтага аналізу, што ёсць на самай справе, чаго не ведаюць на захадзе, мы прапануем гуманітарны крок. Любымі спосабамі гэтых людзей вызваляць, уступаць у перамовы з рэжымам, у кантакт. Іначай не будзе. І ось гэтыя заходнія палітыкі, яны маюць такую магчымасць. Уступаць у кантакт з гэтым рэжымам, гандлявацца. Украінцы, якія вядуць вайну, яны уступаюць у кантакт, ёсць спецыяльныя камісіі, это все вядома, як робіцца, абменьваюцца палоннымі. Это вайна. Вайна ў нас, толькі гібридная. Тут толькі пытанне ў тым, а на што это Захаду патрэбна? Это нам патрэбна. Это наши там бацькі, жонкі, дзеці там сядзяць. А ім то на што патрэбна? Толькі прадэманстраваць правы чалавека, вот, прадэманстраваць, што яны такія гуманныя. А рэальна, навошта ім гэта? Якраз ціснуць на гэты захад, на іхныя вот пазіцыю, што яны там гуманныя і так далей, каб яны дапамагалі рэальна вызваліць гэтых закладнікаў. Як это магчыма? Это магчыма з імі гандлявацца. Я уже не раз прыводзіў, што калі, скажем, вот зараз выпусцілі там 20 ці колькі израильских этих полонных, что Хамас захопил, и некалькі сот палестинцев. Габрэі не гандлююцца. Для іх вельмі важна. Нават один чалавек, один солдат габрэйскі, не могуць выпусціць сотні, потому что жыццё чалавека, жыццё свайго вельмі важна. Вот так у нас. Нам гэта вельмі важна. Санкцыі, вот это мы можем гандляваць гэтым. Бо санкцыі по параўнанню з жыццём чалавека, людзьмі, это палітычная преамбула, не маюць ніякого значення. Не кажучы про то, што рэальнасць паказвае, што эканамічныя санкцыі не толькі тут, яны фактычна для Беларусі, акрамя шкоды, нічога не прынеслі. Это санкцыі сталі супраць народа. Это санкцыі, эканамічныя, якія загналі рэжым у Расію. Уся эта эканоміка, яна пайшла ў Расію, працуе на расійскую вайну, на расійскі збройны комплекс. І маюць прыбытак. Потым, тыя гандлёвыя сувязі амаль няма зараз з Еўропы.
Тыя дамовы, якія былі, яны зніклі. Все знішчана пайшло ў Еўропу. Тут аб'яўлена, як кажуць, мяжа. І што яны зрабілі? Яны загналі нашу эканоміку, нашу дзяржаву, все загналі ў Расію. Путін толькі пацірае ручкі, яму толькі гэта трэба, яна гэта выкарыстоўвае. І цяпер наступнае, вот мы гаварылі пра перамовы. Ну, допустим, адбудуцца перамовы на добрым узроўні, бо Расія будзе, скажем, разбітая, і яна будзе вымушана прыняць умовы той сілы, якая будзе дыктаваць умовы, і тады мы апынемся для разбітого карыта. Мы апынемся так, што вот будзе нейкая там Расія, неважна, якая она будзе, уся наша эканоміка, весь гандаль, усё прывязана туды. Усё там, з захадам абарваныя ўсе ніткі. І для таго, каб гэта наладзіць, это трэба год-два. А народу цяжка будзе цярпець, не каждаму, бо цяжка будзе жыць. Калі Савецкі Саюз, калі вот мы здабылі незалежнасць адразу, было вельмі цяжка, ўсё было арыентавана на Расію. Усё абсалютна. Зрабіць нейкія, тут нават камандзіроўкі часам выпісаць трэба праз Маскву, бо грошы ж былі іхныя. Даже валюты не было, не хотели уводить. Это жахливая ситуация, все было завязано туды. И вот за некие там 3 годы это удалось неяк трошки зрабіць. Так вот, калі мирные перамовы станут таким чином, что мы все ж таки станем на ноги, у нас крах. И этот крах робится теперь. Это абсолютно, гэтыя санкции, акрамя шкоды нашему народу и нашей державе. Потому что наша задача у гэтай вайне, што б там ни было, захаваць дзяржаву, захаваць нашу эканоміку, захаваць наших людзей. Чаму мы хочам вызваліць тых палітвязняў, чаму мы стараемся, каб нам, як кажуць, дапамагалі у свеце, хаця бачым, акрамя Польшчы, фактычна ўсюды, і не Амерыкі, ідзе дыскрымінацыя. Вот што датычыць гэтых так званых санкцыяў. Люди недостатково ведаюць, скажем. Вот 7-й пакет санкций, там 1000 розных пазіцыяў. У тым ліку ужыванае адзенне, скажем, там, лякарствы, нават туалетная папера. Каго вы хочаце напалохаць? Лукашенку, не даўшы яму секонд-хенд? Ён ім не карыстаецца. Па кім это б'е? Вот прыклад. ФСБ через свайго агента по прозвищу Протасевич зрабіла операцию. Посадили самолет у Минск. Ведаете эту историю? Вот. Ведаете, кто таки Протасевич, что он теперь робит, где находится. Ну, все бачите. Это одразу было бачно. И нават той Лукашенко, еще сказал, что тут мы тут ошиблись, тут нас тут провели. Вот. Это была операция ФСБ, згоднена з адпаведнымі палітыкамі Захаду, каб спыніць дзейнасць Белаві. І тут жа яе спынілі, ніякого суда не было, просто спынілі і ўсё. Санкцыі. Белаві ява па сённяшні дзень. Каму найбольшая шкода? Людзям, якія лётаюць, беларусам, якія лётаюць гэтай Белаві. Яны не лётаюць. Ну, могуць там кругом недзе праз Ростов ляцець. Сродкі ў бюджэт таксама не ідуць. Людзям стала дрэнна. Калі прааналізуем далей, то убачым, што санкцыі, як правіла, ва ўсім свеце, як яны ўводзіліся, супраць каго б не ўводзіліся, у пэўнай ступені ці увогуле прыводзяць да пераразмеркавання рынкаў. Ёсць людзі, не толькі палітыкі, ёсць эканоміцы, якім выгадна, каб Беларусь-Калий посадить на дно и позбавиться конкурента. Урал-Калий же не отрывал санкции. Белавия посадили на дно, все. Другие пошли вверх. Вот что отбывается. Под выглядом политики, что они змагаються супротив Лукашенки, это диктатор, это вот он так дрэнно относится, он подтримує Путина, агрессора и так далее. Отбывается что? Адбываецца вот гэтая палітыка тых дзяржаў, якія бачаць на будучыню, што ім Беларусь не патрэбна. Это хай будзе мост, яна павінна быць ад нас залежная. І мы будзем з Пуцінам, як раней, з Расіяй, як раней карыстацца гэтым газам, карыстацца нафтай, і гэтыя ўсе стасункі, якія былі раней, вельмі выгадныя.
для Заходу, и они будут продолжены. Это такое близорукое мышление, но оно есть. И оно есть, мы ж бачим эту политику. И бачим, чему робится ставка на этих пророссийские силы. Вот что такое было, это Бабарыка, это вы цудовно ведаете. И можете в интернете поглядеть, еще есть его выступы, как мы пойдем в Россию, и все будут довольны. Здарилась бы эта операция была провернутая, скажем, то про 6 месяцев нас бы не было в державе. Все, Путину треба было ликвидовать этот плацдарм, покинуть некую там и наступить на Украину. И тогда эта ликвидация мела б реальне юридичне обґрунтування. До сьогоднішнього дня Лукашенку не признали ні одні вибори. Він нелегітимний, починаючи з 99-го року, коли він повисив себе там на 2 роки. Він нелегітимний, і всі ті домови, які він заключав, про Белтрансгаз, усе, ну воно є. Але коли буде нормальна народна влада, це все буде відкинуто. Воно не має юридичної сили, вони нікчемні. І російці це розуміють. І тому, які можуть бути серйозні розмови, як можна, звісно, заключити з Лукашенком. І провести референдум, і анексувати Білорусь, придумати це. Це можна було зробити. Тепер то вже не отримається. Можна було. Але виник цього ніякий, тому що світ не признає, з ким ви зв'язалися. А от коли був би ставленник Газпрома, Бабарыка, якого підтримав народ, його підтримували, тому що супротив Лукашенки. Лукашенко вже не терпели, Бабарыку підтримували. Да. Все. От він приходить, все, і справджується те слово, яке він казав. От, пойдемо в Росію. І він легітимний. Світ признав. Абсолютно легітимна істота. Вот что это была вельми небезпечная ситуация. И то, что здарилося, вельми дрэнна. Вельми дрэнна. Але могло быть горой. Потому что, коли бы мы не имели державы, мы бы тут не сидели. Коли нема державы, нация наша уже могла бы не подняться. Так вот, у нас еще есть можливості боротьби и за нашу за державу, и за наших людей, и за наших політв'язнів, и за наши идеи. Это все есть, только мы повинны это разуметь. Бо беда, чому я так кажу, повинні розуміти. Лукашенковський режим знищив білоруський політичний клас. Амаль що знищив. Ті люди, які незалежність здобували, все, вони або померли, або в тюрмі, або вигнані. Їх було не шмат. Але повинні були рости інші. То, що пробувало вирости, воно знищено, вигнано, їх немає, бо сидять некількі в тюрмі. Ми фактично зосталися сляпими. І от тільки тут, за межою, можна організовуватися, можна старатися, можна робити то, як потім вернутися на батьківщину. Там придушено вельми моцно. Вот виник, чому я кажу, що треба розуміти. Бо пропаганда працює вельми моцно, і треба влучити, що многі розумні люди глядять, слухають цю пропаганду, сміються, ну дураки, ну хто це повірить? Повірить і большня. Пропаганда має таку сутність. Самая ідіотська ідея. Коли вона буде виказана, вона знайде своїх послідовників. Чому це небезпечно? А коли це масова пропаганда, то люди просто не живуть у лжи, вони не орієнтуються. У їх все сродки кажуть, у нас таких нема сродків. От ми можемо зібратися, говорити один з одним, передати один другому, робити свої організації. І нічого, що нас поки мало, важливо, щоб ми це розуміли, і щоб це заховувалося, щоб це йшло на будущее. Це так само метод боротьби. Я про це кажу, що вельми важливо нам ведати стан і що нам треба робити. І ось тут я переходжу до питання, до 5-го питання, яке я декларував, що робити людям у Білорусі.